Маем першыя дэталі перамоваў паміж Менскам і Вашынгтонам. Злучаныя Штаты спрабуюць дамовіцца з Аляксандрам Лукашенка не столькі дзеля вызвалення палітвязняў, колькі для наладжвання каналу сувязю, праз які можна даносіць да Владзіміра Пуціна пазіцыю Вашынгтона у справе мірнага ўрэгулявання ва ўкраіне. Пра гэта заявіў спецпасланнік Дональда Трампа ў справе ўкраіны Кіт Келлог. Спецпасланнік адзначыў, што, цытата, «Першапачаткова мы не ехалі туды не дзеля вызвалення палітвязняў. Галоўная мэта – знайсці найлепшае магчымае залагоджванне вайны паміж Украінай і Расіяй». І хаця у Вашынгтоне усведамляюць, што за аднаго вызваленага Лукашенка можа ўзяць дваіх новых закладнікаў, кожнае вызваленне – гэта прыемны пабочны вынік таго, што адбываецца, кажа Келлог. На ягоную думку, спецпрадстаўнік Трампа Джон Коул, які вядзе перамовы з Лукашэнкам наконт вызвалення палітвязняў, заслугоўвае вялікай пахвалы за сваю працу. Ну, гэта ён атрымае, відаць, ужо ад свайго начальства ў Вашынгтоне. І гэтую тэму мы абмяркуем з нашым госцем. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк», ужо з намі на сувязі. Спадар Александр, добрый вечар. Добрый вечер, спадар Александр. Добрый вечер. Гучная, хоць і прадказальная дастаткова тэзіс прызнання сёння мы пачулі ад Кіта Келлога, але вось пытанне, наколькі гэтае прызнанне сведчыць пра тое, што, магчыма, перамовы ці прыпыняюцца, ці спыняюцца, ці маюць праблемы, раз спадар генерал выдае, як удзельнік гэтых перамоваў, так, выдае такія матывы, так, што бакі хочуць ад яго атрымаць, так як правіла робяць, калі перамовы нейкім чынам зрываюцца. Ну і маем Трампа, які толькі што літаральна заявіў, што мір ва ўкраіне мы дасягнем, але праз сілу, то бок і з Пуціним паміж Трампам ужо не моцна хіба будуць цёплыя адносіны чакаюцца. Як вы ацэньваеце сённяшнія заявы? Ну, увогуле, калі казаць пра вось гэтую канкрэтна заяву Келлага, што з Лукашэнкам найперш пра тое, як вырашыць пытанне вайны ва ўкраіне амерыканцы размаўляюць, ну, гэта не навіна. Пра гэта і амерыканская прэса пісала, і гэта можна зразумець, таму што Трамп, гэта ж ягонае было першае абяцанне, ён там, правда, хацеў за суткі, потым за 100 дзён і гэтак далей, не так усё проста. І вось я думаю, што яны пачалі намацваць нейкія шляхі. І тут трэба сказаць, што Лукашенко вось умее ж ён прадаць сябе як знаўца душы Пуціна. Хоць насамрэч, я думаю, гэта тая сітуацыя, калі ён і нашым, і вашым. Тут я згадваю, як у 19-м годзе падчас папярэдняй кадэнцыі Трампа прылятаў Джон Болтон, тагачасны ягоны дарадца ў Мінск. Дык вось, праз 3 гады, ўжо будучы ў адстаўцы, у адным з інтэрв'ю Болтон расказаў, што Лукашенка перад ім разгарнуў мапу, ну гэта ўжо, ведаеце, класіка жанру, так бы мовіць, і паказваў, што, глядзіце, пагроза з Расіі не толькі для Беларусі, але ж тут прамая дарога праз Мінск і на Варшаву. То бок, ён амерыканцам такія вось рэчы расказваў. А я думаю, што і цяпер нешта падобнае ён можа казаць ім, нашэптваць пра імперскую пагрозу. Ну, а калі з Пуціним сустракаецца, там, ці на Валааме, ці ў Крамлі, ці яшчэ дзе-небудзь на атамным форуме, я думаю, ён наадварот нейкія ад амерыканцаў нібыта сакрэтныя рэчы кажа, і з Пуціним яны абмяркоўваюць, як гэтых амерыканцаў вакол пальца абвесці. Так што тут вельмі спрытна сябе падаў Лукашенко і атрымаў добры піяр. А тое, што, так бы мовіць, вызваленне палітвязняў гэта толькі пабочны эфект, ну так, кладучы руку на сэрца, і Коул, і Келлог, генерал, і той самы Трамп, гэта людзі ўсё ж такі, ну, мякка кажучы, далекаватыя ад сферы правоў чалавека. Але вось ці яны намацалі гэту магчымасць і вырашылі, што Трампу гэта не зашкодзіць зусім дзеля таго, каб падвысіць шансы на Нобелеўскую прэмію. Ну, ці можа сам Лукашенко навязаў гэты гандаль? Ну, але ў кожным разе, я думаю, плюс у тым, што людзі выходзяць. Іншае пытанне. Ці возьмуцца амерыканцы, паколькі яны вельмі прагматычна, як бачым, падыходзяць, вырашаць вось гэтую праблему вострую, якую яшчэ болей высвеціла
тое, што зрабіў Статкевіч, адмовіўся ад гэтай дэпартацыі, ці зоймуцца гэтым амерыканцы, ці будуць яны настойваць, каб Лукашенко ўсё ж такі даваў магчымасць выбару гэтым людзям. Гэта невідавочна, таму што пакуль што гэтае пытанне амерыканцы абыходзяць. Вы сказали, что спрытна Лукашенко это карыстаецца, але ж і такім чынам это неўстойлівы дыалог, бо нават сам Келог сказаў, што ну, ён нібыта перадае, хоць мы не ўпэўненыя, што ён там перадае Пуціну ад нас, так, як і вы таксама сумняюцца так, у шчырасці таго ж Лукашэнкі, это па-першае. Ну а па-другое, вы кажаце, што гэта вось, бо Келог сказаў першапачаткова ЗША, не збіраліся вызваляць палітвязняў, адкуль тады такая з'явілася ў іх патрэба, то бок не дэмакратычныя сілы, а сам Лукашенко мог это прапанаваць. Мы думалі, што это заслуга дэмакратычных сілаў. Ну, я думаю, што, па-першае, і дэмакратычныя сілы ўсё ж такі працавалі і працуюць з амерыканцамі, гэта не сакрэт, і яны падавалі свае спісы, так што, канешне, гэты імпульс мог і адтуль ісці, напэўна, ішоў, але я думаю, што якраз гэта супала з амбіцыямі Трампа наконт атрымання Нобелеўскай прэміі. Гэта яшчэ адзін чыннік. І плюс забуксавала пытанне з Пуціным, з гэтым вось замірэннем ва ўкраіне, і Трамп ці сам ён так скеміў, ці яму падказалі, што вось можна на беларускім кірунку лягчэй дасягнуць перамогі, там 1300 палітвязняў, і гэта эфектна, гэта можна і твіт адпаведны забамбіць, і калі выйдзе, напрыклад, Алесь Бяляцкі, дарэчы, днямі Келаг сказаў, што ён займаецца гэтым пытаннем, што пацвярджае версію пра тое, што ўсё ж такі тут вось стымул адзін з найгалоўных на беларускім кірунку, гэта атрыманне Нобелеўскай прэміі Трампам. Так што я думаю, вось гэта сума чыннікаў спрацавала на тое, што гэты працэс пайшоў. А тое, што ён сапраўды хісткі, гэта праўда. Таму што, па-першае, амерыканцы ўжо, відаць, зразумелі, што Лукашенко, як я сказаў, і нашым, і вашым, і наколькі ён аб'ектыўна ўсё перадае Пуціну, гэта вялікае пытанне. Гэта адзін момант. А другі момант, усё адно ж, як скажа Пуцін, так і будзе. Думаць, што Лукашенко надта можа на пазіцыю Пуціна паўплываць, гэта ж дастаткова наіўна. Так што, сапраўды, сітуацыя вельмі хісткая, але ёсць вось гэта, як модна цяпер казаць, акно магчымасцяў, і дай Бог, каб яно пакуль што не зачынілася, каб як вот мага... акурат акно магчымасцяў, дай Бог, каб яно было як мага даўжэй, вы кажаце. А тут паўстае пытанне, сапраўды, як доўга гэтае акно магчымасцяў можа быць, наколькі доўга будзе карысны Лукашенко для амерыканцаў і працягнецца гэты дыялог, бо, напрыклад, з боку Лукашэнкі мы бачым упэўненасць у тым, што ён усё робіць правільна і выкарыстоўвае ў сваіх мэтах жаданне Злучаных Штатаў Амерыкі да гэтых перамоваў. Паколькі мы бачым, што не спыняюцца рэпрэсіі, значыць, ён лічыць сябе моцным у гэтых перамовах. Так, я ўжо пра гэта сказаў, яшчэ раз падкрэслю, вось, на жаль, ёсць сумневы, што амерыканцы пачнуць неяк моцна упісвацца за тое, каб рэпрэсіі ўсё ж такі, калі не спыніліся, то сцішыліся. Вось, калі вярнуцца да гэтых словаў Келага, то ён сказаў недаслоўна, але сэнс быў такі: мы не наіўныя, мы разумеем, што Лукашенко выпусціць аднаго, а наўзамен возьме двух. Але ўсё гэта было так сказана неяк без, так бы мовіць, эмоцый і без падкрэслівання, што мы будзем вырашаць гэтую праблему. Так што, на жаль, яно вісіць у паветры, вось гэтае пытанне, гэта вельмі балючае пытанне спынення рэпрэсій, ці хаця б іх нейкае сцішванне. Аднак гэта не перакрэслівае працэс вызвалення. Усё адно падыходзіць з такой думкай, што калі ён бярэ новых, дык хай сядзяць і гэтыя, на мой погляд, гэта няслушная логіка. Ну а Лукашенко
Лукашенко, канешне ж, усё гэта выкарыстоўвае ў сваіх мэтах. Вось Келах, зноў жа я вяртаюся да ягонага інтэрв'ю, сказаў, што мы, каб самалёты не падалі з неба, для Белавіі паслабілі санкцыі. Ну і сапраўды Лукашенко ж нават публічна прагаворваў свае фобіі наконт таго, што можа грабануцца ягоны Боінг персанальны, так што ў гэтым плане ён таксама задаволены. Ну але зноў жа тут не толькі ж Лукашенку карысць, а ўсім беларусам, якія лётаюць самалётамі Белавія. Так што і ў гэтым трэба бачыць станоўчы бок. Так, спадар Александр, калі вот дакладна, я паглядзеў, што Келах сказаў, не трымайце нас за дуракоў. Вось. Ну, гэта акурат у справе Белавіі. Ён казаў, што гэтыя самалёты таксама ўжо, которые без санкцый могуць выкарыстоўвацца Расіяй, так, для сваіх мэтаў. Дзякуй вам вялікі за размову. Спадар Александр Класкоўскі быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы апошнія заявы Кіта Келага.